Прыстанька – невялікая прадаўгаватая нізіна на беразе Нёмана, якая знаходзіцца каля дарогі з Мікалаеўшчыны на Лядзіны. Тут 115 гадоў назад, 9 ліпеня 1906 года адбыўся нелегальны з'езд настаўнікаў. Пра гэту падзею расказаў у сваёй кнізе «Коласаў абярэг» Мікола Маляўка, наш зямляк, пісьменнік, у раздзеле «Гром з яснага неба». З яго зместам вас пазнаёмяць вучні нашай школы. Мікалаеўшчына здаўна лічылася настаўніцкай вёскай. Чалавек 50, а то і болей працавалі ў пачатковых класах. На лета многія з іх прыязджалі дамоў і бацькам дапамагчы па гаспадарцы і адпачыць. Маладыя гарачыя хлопцы без лішняй асцярогі агучвалі свае крамольныя думкі, спявалі рэвалюцыйныя песні, пісалі і распаўсюджвалі сярод сялян пракламацыі, агітацыйныя лісткі. На ўскраі вёскі стаяла старое гумно, зручнае месца для сустрэч. Адразу за гумном пачыналася поле, дзе сеялі каноплі, жыта, ячмень. Праз патайны выхад настаўнікі маглі ўцячы ад паліцыі ў каноплі і далей праз бажыну ў лес. Размовы пра тое, каб аб'яднацца, вяліся даўно. І вось, нарэшце, настаўнікі ў асноўным з Мінчыны сабраліся на свой першы ў гісторыі Беларусі з'езд. Пазнаёміліся бліжэй, пакупаліся ў Нёмане, жартавалі і смяяліся, як на звычайнай сяброўскай сходцы. Нават вудачкі з сабой захапілі. Не для таго, вядома, каб рыбы на юшку налавіць, а для канспірацыі. Старшыня з'езда Алесь Сенкевіч, настаўнік Мікалаеўшчынскай школы, зрабіў даклад аб палітычным становішчы ў дзяржаве. Ён прапанаваў стварыць сваю прафесійную арганізацыю і далучыцца да Ўсерасійскага саюза настаўнікаў, каб з большым поспехам змагацца з царскімі парадкамі. У канцы дня настаўнікі спакойна вярнуліся ў вёску, разам павячэралі ў школе, склалі і падпісалі пратакол з'езда. З артыкула Якуба Коласа 18-я гадавіна. Пратакол ляжаў на стале. Нікому і ў галаву не прыйшло, што цяпер нас можа напаткаць бяда. А гэтая бяда ў вобразе паліцыі ужасоўвалася пад вокнамі школы. У гадзін 12 ночы раптам уляцеў ураднік і з крыкам не з месца, як каршун наляцеў на наш пратакол. Следам за ім уварваліся паліцэйскія на чале з прыставам. Закамандавалі падняць рукі ўгору і пачалі трэсці нашы кішэні. Настаўнікаў хацелі арыштаваць адразу, але за іх заступіліся сяляне. Хтосьці залез на званіцу і царкоўны звон разбудзіў усю вёску. Каля школы сабраўся неспакойны шумны натоўп. Людзі гатовы былі за калы ўзяцца, і царскія служкі не рашыліся забраць з сабой настаўнікаў. Пакуль вялося следства, двое з іх, Алесь Сенкевіч і Нечыпар Янкоўскі, эмігрыравалі ў Амерыку. Астатнія настаўнікі, чые прозвішчы стаялі пад пратаколам, былі звольнены з пасады. Ім было забаронена працаваць у школе. Канстантин Міцкевіч упершыню апынуўся на скрыжаванні не дзвюх, а многіх дарог. Якую выбраць, куды пайсці? Сачылі за кожным крокам. Заставалася адно – занатоўваць свае думкі на паперы. Якраз у велені пачынае выходзіць наша доля. Первая беларуская газета для вясковага і мясцовага рабочага люду. У праграмным артыкуле для чытачоў яна абяцала змагацца за нацыянальную свабоду, асвету народнай мове, сацыянальнае і культурнае адраджэнне краю. У гэтай газеты высылае свае вершы і апавяданні Канстантин Міцкевіч. На волі жыў у родных сваіх, да якое жыццё пад наглядам паліцыі не ведаеш, што чакае цябе заўтра. Уночы прачынаўся і не зводзіў вачэй да раніцы, а яго сапраўды ўлажылі з усіх бакоў, як ваўка на паляванні, чырвонымі сяжкамі, куды не ткніся сцяна. Апрача пратакола з'езда ў рукі паліцыі трапіла лістоўка з заклікам дамагацца лепшай долі. Лістоўку пісаў іншы настаўнік, а пакаралі за гэтым Канстантина Міцкевіча, які не выдаў калегу. З кнігі Максіма Лужаніна «Колас расказа пра сябе» судзіла нас выязная сесія Віленскай судовай палаты. Лістоўку бралі на экспертызу двойчы. Першы раз эксперты далі патрэбныя суду звесткі. Другі раз прызналі, што рука не мая.
Прокурори як усхопяться і давай. Причини розходження поглядів експертів, господа судді, потребує Міцкевича судити. Так що у їх усе було вирішено загадзя. Не вдавалося посадити за подобенця, їх посадили за розходження поміж експертами. Слідство тягнулося 2 роки. Чому так довго? Чому з усіх удільників з'їзду покарали Константина Міцкевича, ще одного наставника, його земляка? Збирали певний ж компромат за всі попередні роки. Не даровали и не самых смелых публикаций у друку. На сторонках белорусских газет «Наша Нива», «Наша доля», оптимистичных вершах «Людские слезы», «Не бядуй», «Киньте смуток». Верш сябрам ён присвятил наставникам, удельникам съезда у Пристинцы. Нас, народные тихой Нивы, разогнали по всем свете. Ти здоровы вы, ти живы, девы милые, гукнете. За правду осудили наставника и поэта, да и Константин Міцкевич стал уже Якубом Колосом. И верши его сами несли светло людям. А ён не раз пасля у думках вяртаўся ў прыстанку. У прыстанці далей ад царскіх слуг. У прыстанці далей ад царскіх слуг на тайны з'езд настаўнікі сышліся. І Нёман запаволіў бег унізе, як аднадумец іх, як верны друг. Да часу утойваў ён буртарства дух. Настаўнікаў, якія пакляліся, як сцяг падняць рэвалюцыйны рух. Гэй! Крычу мінулае стагоддзе, на вогнішча купальскае выходце. Без водгуку, шукаючы людзей, замерла рэха недзе ў далях шэрых. І толькі Нёман, сведка тых падзей, у бераг б'е і падмывае бераг.